Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Добрый день, меня зовут Кацярына, и усе мы навучэнкі дзяржаўнага каледжа мастацтваў Нестара Фёдоровича Сакалоўскага. Усе мы спяваем у хоры «Радзейка». Я хочу вас познаёміць са сваёй камандай. Гэта Вікторыя, Лізавета, Тацяна і я, Кацярына. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Чаго паводле прыказкі без агню не бывае? Падбярыце антонім да слова «доўгі». Гэта і здольнасць запамінаць, і запас уражанняў. Які абласны цэнтр Беларусі стаіць на заходняй Двіне? Навука з рыдлёўкай у руках гэта які гістарычны перыяд чалавецтва знаходзіцца паміж каменным векам і жалезным? Яна можа быць харавой і сольнай, лірычнай і патрыятычнай, спетай і лебядзінай. Згадайце імя пісьменніка Караткевіча. Каша з ячных круп, якую ядуць перад калядамі ці Новым годам. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Да ўстарэлага слова «чало» падбяром сучасны адпаведнік. Які? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Прывітанне! Мяне зовут Ліза. Я набрала большую колькасць балаў. Таму выбіраю катэгорыю «Культура». Гуляць буду другой. Прывітанне, я Вікторыя. Я выбіраю катэгорыю «Мова» і гуляць буду трэцяй. Прывітанне, я Вікторыя. І мне засталася катэгорыя «Гісторыя». Гуляць я буду першай.
Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першая з іх, а менавіта Віка, спяшаецца ў вялікую студыю. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за ходам гульні, даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Вікторыя, я рада вітаць вас у вялікай студыі. О, я таксама. Мне вельмі прыемна задаць вам першае пытанне. Як называецца найбольш працяглы археалагічны перыяд у гісторыі чалавецтва? І варыянты. Каменны век, бронзавы век ці жалезны век? Каменный век. Ну, гэта самы ранні перыяд, Да, так? самый ранний. Он вряд ли может быть. Хотя самый короткий, если так поразважать, это будет больше бронзовый век. Либо же каменный, либо же железный. Ладно, бронзовый. Бронзовый век. Вы ж хвіліну таму сказалі, што найкарацейшы перыяд – гэта бронзавы век. Я сблыталась. Ага, вы пераблыталі. Ну, ўсё ж такі дзяўчаткі, яны могуць мяняць адказы, правда? Да. Каменны, бронзавы і жалезны. І вы выбіраеце, Бронзовый век. не будзем пытаць дапамогі каманды. Нет. Самым працяглым перыядам і самым старажытным з'яўляецца Каменный. каменны век. Вось зараз вы разам са мной знайшлі правільны адказ. Той адказ, які вы далі, бронзавы век, неправільны. Вікторыя, гэта не падстава адчайвацца. Мы ідзем наперад да перамогі. Скажыце, калі ласка, дзе вы нарадзіліся? Дзе ваша малая радзіма? Моя малая родима находится у Гомельской области, Ветковский район, город Ветка. Чым знакамітая, чым славутая Ветка? Наша Ветка знакомита нашим музеем. В нашем музее можно убачить наши старожитные книги, а таксама рушники. Яшчэ і іконы. А таксама иконы старожитные. Зразумела. Ну што ж, другое пытанне для вас. Конечно. У старажытнасці славяне жылі суседскай абшчынай, якая называлася верв. Ад якога слова паходзіць гэты тэрмін? Верх, верф ці вяроўка? Если так поразважать, то верф вряд ли будет. Ибо же, если это майстерня, то веровка, потому что это более близко к этому понятию. А верх, самое далекое, потому что верх. А так это суседская община, то почему чему ж не веровка? Быццам бы звязаная адным ланцугом. Да. Так? На думку гісторыкаў, галоўны прадмет, якім адмяралі галоўную каштоўнасць сялян, зямельны участак. Веровка. Так, гэта вяроўка. Менавіта ад слова вяроўка паходзіць назва верф. Вы малайчына, Вікторыя. Дякую. Вы гатовы наступнае пытанне паслухаць? Заўсёды готова. Як у часы Вялікага княства Літоўскага называлася дадатковая феадальная павіннасць сялян, якая уяўляла сабой рамонт мастоў, дарог і гацяў. Так, я вам дам 3 варыянты. Паншчына, шарварак і чынш. Поразважаўшы, паншчына, от слова пан. Так. То есть какая-то, повинность, якая выплачивается пану. Выплачваецца ці адпрацоўваецца, Да. так? Шарварак. Вот ці чынш, ці шарварак. Думаю, что шарварак будет. Вікторыя, вы свой адказ далі. Паншчына. Давайте разгледзім гэтую павіннасць. Гэта
абавязковая павіннасць сялян. А вось чынш – гэта даніна грашыма, падатак за карыстанне зямлёй. А шарварак – гэта якраз павіннасць, якая заключаецца ў тым, што селянін мусіў дапамагаць рамантаваць дарогі, масты і гаці. Вы правільна адказалі, я віншую вас. Малайчынка. Чацвёртае пытанне, Вікторыя. Давайте. Назавіце вядомага савецкага военнаначальніка беларускага паходжання, адзінага ў гісторыі Савецкага Саюза маршала дзвюх краін. Маршала СССР і маршала Польшчы. Іван Якубоўскі, яшчэ адзін Іван Чарняхоўскі і Канстанцін Ракасоўскі. Лічу, што ці Чарняхоўскі будзе, ці Ракасоўскі. Немножко інтуіцыя падказвае, што гэта ўсё ж будзе Ракасоўскі. Канстанцін Ракасоўскі прымаў удзел у буйнейшых аперацыях падчас Вялікай Айчыннай вайны. Вы гэта добра ведаеце. Ён камандаваў першым беларускім фронтам падчас вызвалення Беларусі. А пасля вайны ён некаторы час з'яўляўся міністрам абароны Польшчы. Вы правільна адказалі. Менавіта Канстанцін Ракасоўскі. Вікторыя, усяго 2 пытанні засталіся. І я гатова агучыць 5-е. У якім беларускім горадзе была надрукавана першая кніга на старажытна-беларускай мове? Нясвіж, Мінск і Полацк. Першы друкар быў Францыск Скарына. Так. І Нясвіж, гэта не можа быць Нясвіжам. Вікторыя, вы нічога не блытаеце. Францыск Скарына нарадзіўся ў Полацку. А вось дзе ён надрукаваў сваю першую кнігу, можа і не ў Полацку, можа ў Мінску ці ў Нясвіжы. Можна карыстацца дапамогай зала? Можна, но толькі не залы, а дапамогай каманды. Да, каманды. Шаноўная каманда, вы гатовы дапамагчы Вікторыі? Готовы. Мы ответили Полоцк. Я уже написала. Правильно. Вот написано. Дзякую, дзяўчата. Усе дзяўчаты сказалі, што гэта Полацк. Полацк. І зноў, мне здаецца, яны звязалі гэты факт з імем Францыска Скарыны. Да. Першую кнігу на беларускіх землях на старабеларускай мове, называлася яна «Катэхізіс», выдаў у 1562 годзе Сымон Будны. Будны. І зрабіў ён гэта Нясвіж. у Нясвіжы. Вы неправільна спачатку адказалі. Але вось калі я прамовіла імя Сымона Буднага, вы адразу згадалі Нясвіж. Гэта ў любым выпадку вельмі прыемна, Вікторыя. Апошняе пытанне. Доўгі час адной з найбольш значных этнічных меншасцяў Беларусі былі яўрэі. Як называецца мова, на якой у 15-20 стагоддзях размаўлялі беларускія яўрэі? Іўрыт, ідыш ці сефардская? Ці іўрыт, ці ідыш. Сефардская, інакш. Як-то звучыць. Гучыць, вы ніколі не чулі гэтае слова. Вот іўрыт более блізкае. У пераводчыку, але дзе ў другіх кнігах устречаецца гэта слово. Ідыш, скорее ўсё. Вікторыя, трэба прымаць рашэнне. Ідыш. Ідыш, вы даеце такі адказ. Сучасная размоўная мова яўрэяў у Ізраілі іўрыт. А беларускія яўрэі у 15-20 стагоддзі размаўлялі на ідышы. Вы правільна адказалі.
Виктория, колькі у вас баллов вы лічылі? Да, 40. Вы можете поставить на кон усю сумму ці іх частку. І калі адкажаце на пытанне, якое я вам прапаную з іншай катэгорыі і без варыянтаў адказаў, то вы можете ўдвая нават прымножыць сваю сумму. Хочаце рызыкнуць? А давайте рызыкнем. А на колькі балаў? На 20. І сава асёл ды сонца, і махальнік Іваноў, і жаба ў каляіне, яго байкі. Назовіце імя байкапісца. А беларускія байкі якія-небудзь ведаеце? Дыпламаваны баран. Яшчэ ганарысты Парсюк. І ганарысты Парсюк таксама. А хто іх напісаў, вы памятаеце? Ой, Віка, згадвайце хутчэй. 3, 2, 1. Хто ў беларускай літаратуры пісаў байкі? я не ведаю. Гэта Кандрат Крапіва. Крапіва? Як я за вас перажывала. Дзякую вам вялікі за гульню. І вам таксама Вы дзякую. малайчынка. Ліза, я вітаю вас у вялікай студыі. Вы рады, што дабраліся да гэтай вялікай гульні? Я вельмі рада. Зараз вы вучыцеся ў Гомелі у каледжы мастацтваў імя Сакалоўскага, а нарадзіліся вы дзе? Я нарадзілася ў горадзе Рагачове. Чым і кім знакаміты Рагачоў? У мяне ў горадзе знамениты малочны завод, Так, где робяць вельмі смачную згушчонку, малочныя прадукты. Яшчэ ў маём горадзе нарадзіўся Владимир Караткевич, беларускі пісьменнік. ну не зусім у горадзе, ён мае дачыненне да Рагачоўскага раёна, яго дзед жыў да, у дзед Рагачоўскім жыў у раёне. Рагачове, Так. да. А ці ведаеце вы, што Міхась Лынькоў вучыўся у Рагачоўскім педагагічным вучылішчы? Так, Не так. ведала. Аўтар Міколкі паравоза таксама мае дачыненне да Рагачоўскага раёна. Ліза, вы спяваеце ў хоры. Да, Як назва? Радзейка? радзейка. А што гэта значыць радзейка? Наш хор, назва нашего хора произошло от слова «рада», радость. Усе, хто спявае, усе радасныя людзі. Да. А ўсе, хто слухае, таксама радасныя. Скажыце, калі ласка, а вось вы спяваеце, а якім голасам? У мяне голас сапрана, высокі жаночы голас. Зразумела. Ну што, першае пытанне. Давайте. У вас культура. Як называецца беларускае жаночае паясное адзенне, доўгая шырокая спадніца ў рознакаляровую клетку ці палосы? І варыянты. Андарак, павойнік ці камізэлька? Няхай будзе андарак. Вы адразу адказваеце. Адразу. Ну, повойник какой-то такой вот. Ваш адказ. Повойник. Не андарак? Нет. Вось яны, дзяўчаты. То павойнік, то андарак. 3, 2, 1. Ваш адказ. Андарак. Павойнік ці намітка? Гэта галаўны ўбор. Гэта не можа быць паясным адзеннем. Камізэлька. Камізэлька. Яе носяць і мужчыны, і жанчыны. Гэта верхняя вопратка без рукавоў. А андарак гэта якраз спадніца. О, Вы правильно адказалі. Малайчына. Наступнае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, карціну, якая зараз з'явіцца перад вами. Гэта карціна Яна Матэйкі. Вось трэба вызначыць, якой важнай гістарычнай падзеі прысвечана гэтая карціна. Крэўская унія, Брэсцкая унія ці Люблінская унія. Я, дарэчы, Ліза, хачу сказаць вам, што такое унія. Унія – гэта аб'яднанне дзяржаў пад каронай адзінага манарха.
Я попрошу дапамогі ў сваіх дзяўчынак. Ну добра, давайте звернемся да каманды. Дзяўчаткі шаноўныя, дапамажыце, калі ласка, Лізе адказаць на наступнае пытанне. Ліза, зачытайце яго. Якой важнай гістарычнай падзеі прысвечана гэтая карціна Яна Матэйкі? Варыянты адветаў: Крэўская унія, Брэсцкая унія, Люблінская унія. Люблинская, Вика, пиши Люблинская. Я же сказала, да. Да. Ваша каманда, дзяўчаткі, адказалі, што гэта Люблінская унія. Вось іх такі адказ. Я таксама адкажу, што гэта Люблінская унія. Прыслухаюсь. Ну што ж, карціна Яна Матэйкі. Яна прысвечана Люблінскай уніі. Гэта правільны адказ. Дзяўчыначкі, дзякую вам. Люблінская унія, 1569 год, звяз Польшчы і Вялікага княства Літоўскага, у выніку якога ўтворана дзяржава Рэч Паспалітая. Вы правільна адказалі. Ліза, наступнае пытанне. Ансамбль з якой назвай не значыцца ў гісторыі беларускай эстрады часоў СССР? Зараніцы, верасы ці чараўніцы? Верасы знаёмы. Верасы Чараўніцы. і чараўніцы знаёма, а зараніцы незнаёма. Зараніцы і чараўніцы. Верасы. А верасы, на вашу думку, не было назвы такой. 3, 2, 1. Ліза, калі ласка. Гэта верасы. Вакальна-інструментальны ансамбль песняры. Вы чулі такі? Да. А сябры? Вакальна-інструментальны ансамбль сябры. Да. Вядома, вы кажаце, Анатолій Ярмоленко, яго імя знаёмае, а песняры гэта Владзімір Мулявін. А верасы Васіль Раінчык. Гэты ансамбль існуе і зараз. Ён існаваў і ў 20 стагоддзі. Вы неправільна адказалі. Шкада. Але не пасыпаем галаву попелам і ідзем далей. Да? Ліза, увага. Звестак пра жыццёвы шлях гэтага аўтара захавалася вельмі мала. Песня пра зубра, паэма яго жыцця, роздум пра вайну і мір. Аўтара назавіце. Песня пра зубра. Гэта паэтычны твор. Францыск Скарына, Мікола Гусоўскі ці Францішак Багушевіч? Не Францыск Скарына. Гэта либо Гусоўскі, либо Багушевіч. Так. Дапамогі ўжо нет. Дапамогі ўжо няма. Я магу толькі вам прадэкламаваць некалькі радкоў. Неяк у Рыме пры сціжме людзей незлічонай. Сведкам відовішча быў я, бою быкоў на арэне. Люд пацяшаўся, гудзелі як вулей трыбуны, стрэлы ж і коп'і ўпіваліся ў цела жывёлін. Чые гэта радкі? Гэта Багушевіч. Багушевіч, на Да. вашу думку. Аўтар песні пра зубра сапраўды не Францыск Скарына. І не Францішак Багушевіч. Гэта Мікола Гусоўскі. Вы неправільна адказалі, Ліз. Ліза, наступнае пытанне. Клім змалку трохі навучыўся на рымара. Так, у пісьменніка Аляксея Кулакоўскага. Скажыце, а з якім матэрыялам працуе рымар? Пясок, скура ці камень? Я лічу, што гэта скура. Так, Гэта мой ответ. зразумела. Ну што ж, з каменем сапраўды працуе муляр.
Гэта не рымар. А вось з пяском працуе будаўнік ці гутнік, а са скурай рымар сапраўды ён робіць конскую вупраж. Вы правильно адказалі, вы малайчына. Ліза ўзрадавалася, усмешка прыемная. І яшчэ одно пытанне апошняе. На якое стагоддзе прыпала жыццё і дзейнасць Сымона Буднага? 12-е, 14-е ці 16-е стагоддзе? Знаёма вам імя Сымона Буднага? Да, знаёма. Гэта будзе 16 век. 16-е стагоддзе, вы думаеце, так? Да. Сымон Будны – гэта пратэстанцкі царкоўны дзеяч, вучоны філосаф, пісьменнік, публіцыст і кнігавыдавец. Кнігавыдавец Вялікага княства Літоўскага. Ён, дарэчы, надрукаваў новы запавет з каментарыямі і заўвагамі. Ну, калі я сказала, што гэта Вялікае княства Літоўскае, то гэта сапраўды не 12-е стагоддзе. І не 14-е. Вы правильно адказалі. На 16-е стагоддзе прыпала жыццё і дзейнасць Сымона Буднага. Ліза, вы паўтараеце шлях Вікторыі. У вас 40 балаў. Сваю колькасць вы можаце памножыць. Удвая павялічыць можаце, калі паставіце на кон усе 40 балаў. Я вам задам пытанне з гісторыі, і яно не будзе мець варыянтаў адказаў. Хочаце? Нет. Вы захоўваеце ўсе свае 40 балаў. Ну што ж, гэта ваша права. Ліза, я вас віншую. Дзякую вам за гульню. Дякую. Виктория, я рада вітаць вас у вялікай студыі. Вы раскажыце мне крыху пра сябе, адкуль вы, хто вашы бацькі? Я з горада Рагачоў. Моя маці лагапед у дзіцячым саду, а бацька выратавальнік у МНС. Зразумела. А вы ў дзяцінстве чым займаліся? Я з 4 лет займаюсь вакалам. З 4 гадоў? З 4, да, гадоў я ёсць такая магчымасць у Рагачове, так? Да. А, дарэчы, які ў вас голас? Вось мы даведаліся, што ў Лізы сапрана, а ў вас? Я паю першага альта. Першы альт. Гэта больш нізкі голас, так? А Вікторыя, вось не спытала я ў Вікторыі, а Вікторыя якім голасам спявае? Яна спявае другім альтом. Гэта яшчэ больш гэта яшчэ ніжэй. Ну добра, цікава вы расказалі. Віка, у вас катэгорыя мова. Зараз будуць з'яўляцца ў вас пытанні, гуляем. Дарэчы, Вікторыя, вы памятаеце, што у вас ёсць адна падказка каманды. Першае пытанне такое. Вызначце словазлучэнне, у якім дапушчана памылка. Белая гусь, горкая палын і доўгі цень. Я лічу, што горкая палын. Горкая палын. Вы лічыце, што менавіта ў гэтым словазлучэнні ёсць памылка? Да. А чаму? Давайте разгледзім іншыя словазлучэнні. Белая гусь. Я вот не особо памятаю гусь. Якога роду? Да. Так. Доўгі цень. Я лічу, што тут усё правильно. Усё правильно. І вы вагаецеся паміж горкая палын і доўгі цень. Усё-таки горкая палын. Я думаю, што горкі палын. Ну, давайте шукаць правільны адказ. Давайте. У беларускай мове слова гусь сапраўды жаночага роду. Белая, шэрая, чорная гусь. Тут вы правільна ўсё вызначылі. Словы насып, раб, цень мужчынскага роду сапраўды. І палын таксама мужчынскага роду. Вы правільна адказалі. Па-беларуску горкі палын. Вы малайчына, Вікторыя. Наступнае пытанне. Гоні
У старажытнасці так называлі вялікі адрэзак. Адрэзак чаго? Тканіны, часу ці зямлі? Гоні. Ну, гэта старажытнае слово. Я лічу, можа, гэта адрэзак зямлі. Не сустракалася мне гэта слово ніколі. Я лічу, што гэта зямлі. Вікторыя, я прыму ваш адказ. Я толькі хачу яшчэ раз вам нагадаць, каб вы не забыліся, што ў вас ёсць падказка каманды. І зараз вы лічыце, што пакуль не трэба браць яе. А можа, і трэба? Давайте зямлі. Я Не пакуль бяром буду. падказку. Вікторыя, я зараз прачытаю сказ з мастацкага твора. І вы адразу зразумееце, правільна вы адказалі ці не. Добра. Ад відна араў хлапчына гоні. Гэтае слово ужываецца толькі ў множным ліку, і гэта сапраўды вялікі адрэзак зямлі. Вы правільна адказалі. Як цудоўна. Араць можна зямлю. Наступнае. Якое словазлучэнне ўжыта правільна? Ажаніцца на вользе, ажаніцца з вольгай ці ажаніцца за вольгу? Я лічу Б. Ажаніцца з Вольгай будзе правільны. Па-беларуску. Ажаніцца з Вольгай. Я лічу так. Але дзяўчонкі, можа, мне падскажуць? Шановная каманда, мы спадзяемся, што ў вас ужо ёсць пэўныя думкі наконт правільнага адказу на гэтае пытанне. Ну і чакаем адказу. Оженился с Вольгой. Да, я тоже думаю, с Вольгой. Нет, я почему-то думаю ожениться на. А почему? Ладно, давайте выберем ожениться с Вольгой. Будет смешно, если мы подскажем вообще неправильно. Віка, ну вы што атрымалася? Усе дзяўчаткі адказалі ажаніцца з Вольгай. Ну, я таксама лічу, што гэта гэты варыянт. Дзякуй, дзяўчаткі. Гэта у рускай мове женіцца на Ольге, а ў беларускай ажаніцца з Вольгай, ці з Марынай, ці з Аленай, ці з Святланай. Дзякуй, вы правільна адказалі. Вы малайчына. Ідзем далей? Да. Якое слово не з'яўляецца сінонімам для двух іншых? Грыжанка, сварка, звадка. Грыжанка. Што гэта можа быць? Грыжанка. Ну, давайте наступнае разгледзім. Сварка. Ну, сварка. Гэта слово мае некалькі значэнняў. І тут у сэнсе спрачацца. Звадка. Угу. Звадка, можа, гэта наоборот. Што наадварот вы кажаце? Сварка ссора, а звадка, Мір? ну, у гэтым сэнсе. А грыжанка тады? Ссора тоже. Таксама. Ваш адказ. Звадка. Я прапаную вам зараз згадаць белы верш Максіма Богдановича. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор. Сварка і звадка – гэта адно і тое ж. А вось грыжанка – гэта страва беларуская, з бручкі. Грыжанка, лішняе слово, вы неправільна адказалі. Ну, нічога страшнага. Наступнае пытанне, Да. 5. Якое значэнне мае беларускае выслоўе «увіры на калу»? І 3 варыянты. Усё роўна, далёка ці цёмна. Увіры на калу. Цёмна. Я лічу либо далёка, или цёмна. Я лічу цёмна. Цёмна. Дзе? Увіры на калу. Ці як? Увіры на калу. Да. Можа і так. Цёмна. Да. Ну, калі б гэта было ўсё роўна, то мы б сказалі і не шум баравы, і як з гусі вада. Калі б гэта было цёмна, то мы б згадалі вока, ці хоць на ваўка ўзлезь.
Ну а калі гэта далёка, то мы б сказалі у чорта на кулічках, у веры на калу. Вы неправільна адказалі, Віка. Але цяпер вы ведаеце, што абазначае гэты выраз, і гэта цудоўна. І апошняе пытанне. У якім з гэтых слоў націск падае на другі склад? І 3 словы перад вамі. Яны з'явіліся? Да. Я іх не буду прамаўляць, каб вас не блытаць. Вы самі спрабуйце, думайце, гаварыце, калі ласка. Прынята або прынята. Навіна, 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 прывіт. Я лічу гэта навіна. Да, навіна. Дакладна. Да. Вікторыя, гэта сапраўды не трэцяе слово па ліку, бо правільна сказаць прывід па-беларуску. А вось прынята ці навіна. І гэта слова прынята. Вы неправільна адказалі. У слове навіна націск падае на 3 склад. Віка, шановная, у вас 30 балаў. Да. Я вам прапаную прымножыць ваши балы. Вы можете поставить на кон столькі ж балаў і выйграць. Я вам задам пытанне з іншай катэгорыі і без варыянтаў адказаў. Калі адказваеце на пытанне, прымнажаеце балы. Не адказваеце, нічога не атрымліваеце. Давайте 20. Гуляць дык гуляць. Да. Правильно. Назовіце сапраўднае прозвішча паэта, якому належаць гэтыя радкі. Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы. Якуб Колас, можліва. Гэта Якуб Колас. Якуб Колас – гэта псевданім. А вам трэба згадаць сапраўднае прозвішча гэтага паэта. Вось даже на якую літару не памятаю. Віка. Не памятаю. Константин Михайлович Мицкевич. Гэта сапраўднае імя і прозвішча Якуба Коласа. Я вас віншую. Вы малайчына, вы цудоўна гулялі. І ў наступны раз абавязкова атрымаеце перамогу. Хорошо. Вы малайчына. Дзякуй. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні, но падарунак сёння забірае Ліза. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак у адукацыі, назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.